культурная спадчына пад даховай. Бабруййск прымае выставу, якая прысвечана гісторыі стварэння пакта Ррыа. Нагадаем рускі мастак і грамадскі дзеяч мікалайРрых у далёкім 1935 годзе стаў ініцыятарам міжнароднай дамовы па ахове культурнай спадчыны. Ідэя падпісання пакта ўзнікла пад уражажаннем рэрыха ад жаласнага стану запушчаных цей разбураных помнікаў культуры. Гэтая выстава носіць больш інфармацыйны характар, яна сабрала дакументы і фотаматтэрыял па гісторыі стварэння пакта. Заклік мір праз культуру ўпершыню прагучаў утры гады мінулага стагоддзя, але з'яўляецца своечасовым і сёння. Напрыклад, самыя актуальныя дакументы. выставы адлюстроўваюць стан помнікаў, напрыклад цяперашняй ссірыі.